Віктор Шэйман – найбольш даўні і надзейны паплечнік Александра Лукашэнкі, яго шэры кардынал. Зараз ён узначальвае кіраўніцтва справамі прэзідэнта, якое за апошнія гады разраслося і адхапіла больш ласыя кавалкі беларускага пірага ў найбольш прыбытковых сферах. Таксама Шэймана звязваюць з не менш цікавым бізнесам, звязаным з пастаўкамі санкцыёнкі і рээкспартам прамысловых тавараў у Расею. Але не все ведаюць, што ёсць яшчэ шэраг прыватных бізнесаў, якія аформленыя на ягоных блізкіх і давераных асобаў. Сам жа шэры кардынал за часы працы на дзяржаўных пасадах абзавёўся маёмасцю на сотні тысяч долараў. У эфіры перадача «Давайте разбираться». З вами Вольга Ратмірова і Алеся Рашевич, і сёння у нашым выданні. Все мы прекрасно помним замечательную историю с белорусскими креветками, мидиями, киви и бананами. Их крышуют управление делами президента. Эти 400 тысяч долларов – это даже не 1% от того, что есть у Шэймана. У 2016 годзе беларускія і расійскія журналісты пачынаюць пісаць пра фірму, якая займаецца пастаўкамі санкцыёнкі ў Расею Global Custom. Пры гэтым згадваецца саўладальніца фірмы грамадзянка Беларусі Ганна Пушкарова, а ніякай інфармацыі на яе больш не было. У нашым сённяшнім расследаванні мы распавядзём вам гісторыю станаўлення гэтай беларускай бізнес-вумен, пакажам вам, як яна выглядае, а таксама распавядзём пра сувязі Віктора Шэймана з Ганнай Пушкаровай. Ганна Пушкарова прыязджае ў Беларусь з Іркутска ў 90-х, вучыцца ў звычайнай школе ў Дзяржынску. У 2007 годзе паступае ў Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў на тэатральны факультэт па спецыяльнасці акторскае майстэрства. Вот што кажа адзін з яе выкладчыкаў. Выдатная студэнтка была прыгожая, як зорка з французскага часопісу. Такая перспектыўная дзяўчынка, якая думае пра сваю будучыню. У яе дзелавы характар, яна такая настойлівая ў дасягненні сваіх мэтаў, сваімі задаткамі можа кіраваць кожным офісам. Пушкарова скончыла акадэмію мастацтваў летам 2012 года, а ўвосень учорашняя студэнтка становіцца ўласніцай прэміум нерухомасці. У гэтым доме па адрасе Верхаружы ў горадзе Менску 22-гадовая Ганна Пушкарова набывае кватэру, якая каштавала каля 240 тысяч долараў. Ужо праз 4 месяцы пасля гэтай здзелкі Пушкарова адкрывае фірму «Кідстайм», кіруе яе сястра Юлія Брыгадная, займаецца кампаніяй дзіцячымі таварамі. Зараз фірма зліквідаваная. Адной тэатральнай адукацыі Ганне Пушкаровай недастаткова. У 2013 годзе яна паступае ў Мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт. Падчас вучобы ў 2015 годзе Пушкарова становіцца саўласніцай кампаніі Global Custom. Фірма заснаваная праз год пасля таго, як Расія забараняе ўвоз харчавання ў адказ на заходнія санкцыі. Шырокай публіцы кампанія Global Custom становіцца вядомай пасля публікацыі расійскага выдання РБК, дзе расказваецца пра кантрабанду санкцыённых тавараў з Беларусі ў Расею. Сярод асноўных пастаўшчыкоў санкцыёнкі называецца і Global Custom. Кампанія сваю віну адмаўляе і заяўляе, што не разумее прэтэнзіі ў свой бок. Global Custom не займаецца экспартам санкцыйнай прадукцыі ў Расійскую Федэрацыю. Прэтэнзіяў з боку кантраляваных органаў Расійскай Федэрацыі не атрымлівала, роўна як іх не атрымлівалі нашы расійскія партнёры. Тым не менш, у зводкі Рассельгаснагляда Global Custom трапляла не раз. Так, у студзені 2019 года кампанія везла ў Расею 20 тонн грэцкіх арэхаў. Быццам бы з Турэччыны, але на некаторых мяшках кантралёры знайшлі старыя этыкеткі, паводле якіх месцам паходжання грузу з'яўляюцца ЗША. Машыну не пусцілі ў Расею. Все мы прекрасно помним замечательную историю с белорусскими креветками, мидиями, киви и бананами, которые в Беларуси не растут, но страна происхождения везде указывалась как Беларусь. Были и более сложные схемы, когда продукты поставлялись, допустим, из африканских стран, по сертификатам, точнее, африканских стран. На самом деле продукты могли быть из любого другого государства. Але не толькі кантрабандай харчавання займалася Global Custom. Як выявіла наше мінулае расследаванне, кампанія датычная да незаконных паставак адзення пад выглядам тканіны. Фуру затрымалі ў Расеі, справа разглядалася ў беларускім судзе. На працэсе высветлілася, што Global Custom купіла тавар, размытніла яго ў Беларусі, атрымаўшы выгаду ад паменшаных мытных плацяжоў і адправіла на рэалізацыю ў Маскву сваёй жа дачыннай кампаніі. Суд адмовіўся прыцягнуць Global Custom да адказнасці, прыняўшы тлумачэнне кампаніі, што ў іх шмат грузаў, яны проста не змаглі праверыць усе фуры. У выніку асудзілі кіроўцу і ўласніка машыны.
Мы таксама высветлілі, што Global Custom і шэраг іншых кампаній, блізкіх да беларускіх уладных колаў, датычныя да рээкспарту кветак у Расію па заніжаных коштах. Зараз расійскія ўлады спрабуюць прыкрыць гэтую схему. Расійскія атрымальнікі кветак рээкспартаваных праз Беларусь скардзяцца на перабоі з пастаўкамі. У нас начался настоящий геноцид транзита цветочной продукции через Республику Беларусь в Российскую Федерацию. Машина, груженная цветочной продукцией с полным пакетом документов, едет на границу РБ с РФ для получения акта фитосанитарного контроля. Там она берется и ставится на досмотр, везется в Смоленскую или Московскую областя. После прохождения досмотра машины владельцам не отдаются. И подобная практика прослеживается у нас с 4 февраля. Акрамя кветак, у 2017-2020 годах Global Custom пастаўляе ў Расію адзенне, абутак, мэблю, тканіну, ровары, дзіцячыя цацкі. Напрыканцы мінулага года кампанія была рэарганізаваная. На яе месцы ўзнікла Global Custom Management, якая звязаная з кіраўніцтвам справамі прэзідэнта. Так, Global Custom Management належыць 75% у кампаніі «Белгеапошук». Астатнімі 25% валодае дзяржаўнае прадпрыемства «Белзамежгандаль», падначаленае кіраўніцтву справамі прэзідэнта. Раней Global Custom Management таксама валодала кампаніяй «Гардсервіс». Гэта адзіная ў Беларусі прыватная структура, якой Лукашенко даў дазвол на прымяненне зброі. Зараз гардсервісам валодае Александр Метла, кіраўнік дабрачыннага фонда «Памяць Аугана». Фонду аказваў падтрымку Віктор Шейман. Віктор Шейман сам былы афганец, і таму зразумела, што як чалавек, які ўвесь гэты час знаходзіцца ва ўладзе, ён спрабаваў неяк дапамагчы. Але здарылася так, што тыя льготы, якія былі прадстаўлены гэтаму фонду, у пэўны момант сталі значна большыя, чым той бізнес, якім займаліся самі афганцы на пачатак. І гэтым пачалі карыстацца вельмі актыўна бізнесоўцы. Сёння Global Custom Management кіруе іншай фірмай Global Custom Commerce. Менавіта апошняя зараз і займаецца пастаўкамі тавараў у Расію. Размова ідзе пра рээкспарт прадуктаў харчавання і тавараў прамысловай групы. Так пазначаны на сайце адміністрацыі Маскоўскага раёна Мінску. Паводле інсайдераў у сферы лагістыкі, рээкспарт ідзе ў тым ліку праз лагістычны хаб Бремена-Орша, дзеля якога на мяжы з Расіяй створаны падатковы офшор. Проект реализуют наближенные до уладов бизнесовцы Алексей Алексин, Миколай Воробей и Александр Зайцев. Контрабандная отрасль в Беларуси государственная. Ну как государственная? Там несколько десятков фирм, которые организованы приближенными к Лукашенко олигархами. Их крышуют управление делами президента. Доўгі час саўладальніцай усіх фірмаў Global Custom была ўжо згаданая нами Ганна Пушкарова. З лета і восені мінулага года ўласнікамі сталі Яўген Жоўнер, Александр Романовскі, Антон Новік. Што вядома пра гэтых людзей? Полный тёзка Антона Новіка з'яўляецца сябрам прэзідыума Беларускай Федэрацыі дзюдо, а таксама сынам вядомага савецкага самбіста, чэмпіёна Еўропы Антона Новіка старэйшага. Александр Романовскі разам з былым прэсавым сакратаром КДБ Дмітрыем Пабяржаным валодае кампаніяй «Юранекс Бяспека», а Яўгена Жоўнера называюць даверанай асобай Віктора Шеймана. Былы высокапастаўлены чыноўнік паведаміў нам, што Жоўнер раней працаваў у кіраўніцтве справамі прэзідэнта. Пад выглядам бізнесоўцаў мы пазванілі туды, каб даведацца, ці працягвае Жоўнер працаваць на Шеймана. Фамилия-то понятно на слуху, но просто у нас в аппарате таких нет. Вы же понимаете, мы же не можем вот просто так вот вы позвонили и вам найти телефон. Яўген Жоўнер пасяліўся ў Менску на праспекце Пераможцаў. Кватэра, у якой ён жыве, месціцца ў комплексе «Славянскі квартал». Яна набыта ў лізінг у 2016 годзе. Магчымы кошт той здзелкі ацэньваецца экспертамі ў суму больш за $250 000. Мы наведаліся да Жоўнера ў госці, але ён катэгарычна не захацеў з намі размаўляць. Евгений Александрович, да, слушаю вас. Здравствуйте. Журналисты. Мне вы не интересны. Давайте разбираться передача. Скажите, мы хотели у вас узнать... Мне не интересно. Что непонятно? Мне вызвать милицию, что? Да, до свидания. Мы хотели у вас узнать насчет Global Custom. До свидания. Вы по-прежнему там работаете? До свидания. До свидания. А как прокомментируете поставки? Я сейчас вызову сотрудников МВД. А што ж з Ганнай Пушкаровай, спытаеце вы? Ходзіць пагалоскі, што яна жыве з Віктарам Шейманам.
Мы вырашылі праверыць гэтую інфармацыю. Пад выглядам кур'ераў мы сустрэліся з сястрой Ганны, нібыта перадаць для яе паперы ад Global Custom і папрасілі праз яе арганізаваць нам сустрэчу з Віктарам Шэйманам. Пасля сустрэчы з намі на сувязь ніхто не выходзіў. Мы спрабавалі звязацца з Ганнай Пушкаровай і іншым чынам, але беспаспяхова. Итак, что мы высветлили на гэтым этапе нашага доследу? Стаўленік Александра Лукашэнкі Віктар Шэйман, які ўзначальвае кіраўніцтва справамі прэзідэнта, як мінімум ускосна звязаны з дзейнасцю прыватных фірмаў. Апошнія неаднаразова былі замешаныя ў скандалах з кантрабанднымі пастаўкамі, а ў выпадку, калі адна з такіх справаў нават дайшла да суда, фірма адказнасці не панесла. Але якім чынам такая дзейнасць адбіваецца на асноўнай пасадзе Віктара Шэймана? Мы вырашылі бліжэй прыгледзецца да кіраўніцтва справамі прэзідэнта і высветлілі, якіх паказчыкаў яно дасягнула, а таксама як палепшыўся дабрабыт самого кіраўніка прэзідэнцкай гаспадаркі. Кіраўніцтва справамі прэзідэнта было створана адным з першых прэзідэнцкіх указаў у жніўні 1994 года з падпарадкаваннем выключна самому Александру Лукашэнку. З невялікай структуры, якая абслугоўвала дзяржаўныя органы, яна пераўтварылася ў вялізны холдынг, які на сёння аб'ядноўвае больш за 100 кампаній. Гэта дзяржаўная структура, праз якую ажыццяўляецца кантроль за бізнесам, які падпарадкоўваецца дзяржаве. Узначальвалі кіраўніцтва справамі прэзідэнта разнакаліберныя чыноўнікі, самыя запамінальныя Іван Цецянкоў, Галіна Жураўкова і Мікалай Корбут. Іх дзейнасць на чале прэзідэнцкай гаспадаркі суправаджалася карупцыйнымі скандаламі ды крымінальнымі справамі. Першы адбыўся ў 1996 годзе і тычыўся падкантрольнай кіраўніцтву справамі прэзідэнта фірме «Гандаль Экспа». Лукашенко надзяліў яе асабістым указам падатковымі ільготамі з фармулёўкай дзеля забеспячэння насельніцтва таварамі народнага спажывання. На самой жа справе пераважна алкаголь і цыгарэты ішлі ў Расею. Раптам Расійская Федэрацыя высветліла, што праз празрыстую мяжу ідзе шмат алкаголя, які не меў на сабе пазнакі мытных збораў у расійскую казну. І высветлілася, што гэта ідзе праз структуры, якія кантралюе кіраўніцтва справамі прэзідэнта Беларусі. На пачатку 2013 года кіраўніцтва справамі прэзідэнта ўзначальвае Віктар Шэйман. Гэта адзіны дзейны чыноўнік з той каманды, якая прывяла Лукашэнку да ўлады. Кар'еру Шэйман пачынаў з пасады дзяржаўнага сакратара Рады бяспекі, пасля гэтага быў генеральным пракурорам і кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта і памочнікам прэзідэнта па асаблівых даручэннях. І вось апынуўся на чале прэзідэнцкай гаспадаркі. Ён заўжды быў інструментам. І Александр Лукашенко яго выкарыстоўваў. І ў якасці інструмента, які зробіць усё, што загадае прэзідэнт, ён яго цалкам задавальняў. Намесніцай Шэймана ў тым жа 2013-м Лукашенко прызначае былую першую намесніцу міністра сельскай гаспадаркі Надзею Каткавец, славутую сваімі каментарамі прэсе. Модно все то, что красиво, и у каждого человека своя красота, а значит своя мода, свои тренды, свои бренды. Ну, всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Также и коровы. За этой коровой нужно понаблюдать. Цена доллар на рынке – это хаотически сложенная цена. З прыходам Віктара Шэймана пад кіраўніцтва справамі прэзідэнта адыходзіць паспяховае сельскагаспадарчае прадпрыемства агракамбінат «Мачулішчы», у склад якога хутка ўвайшлі шэраг былых калгасаў, пінскі мясакамбінат і малакаперапрацоўчы завод «Малочны гасцінец». Холдынгу належыць і гаспадарка «Усход Затоліна», якая была створана адмыслова для дастаўкі прадуктаў харчавання на стол Лукашэнкі і яго бліжэйшага чынавенства. У 2015 годзе кіраўніцтва справамі прэзідэнта стала першай па вытворчасці малака сярод краінаў СНД. На сельскай гаспадарцы Шэйман не спыняецца. У 2014 годзе з'яўляецца кампанія «Белзамежгандаль», якая займаецца продажам нафтапрадуктаў. Паводле украінскай кансалтынгавай групы А95, у 2020 годзе «Белзамежгандаль» паставіў на украінскі рынок 540 тысяч тонн дорожнага битуму. Мы можем проанализировать только как раз последний год, потому что он показателен в принципе, да, вот у нас рынок вырос вдвое на ровном месте. БЗТ поставила из всего импорт порядка 860 тысяч тонн был в 2020 году, и на БЗТ пришлось 500 тысяч, 500 000 тонн. То есть больше половины поставок это БЗТ. Дарожны бітум з нафтаною Мазырская НПЗ ва Украіну ідзе праз датчыннае прадпрыемства ў Кіеве БЗТ «Украіна». Кампанія дзейнічае як трейдер і атрымлівае за гэта сваю маржу. Этот оператор, он номинирован белорусской нефтяной компанией
Они не делают с этого большого секрета. Даже, насколько пару лет назад они даже раскрыли финансовые условия. По-моему, БЗТ получает с тонны отгруженного битума $16 центов. То есть вот это финансовый интерес компании. Но она на себя берет, ее функция – это оформление договоров, это вся эта бумажная работа, которая там сопровождает данный бізнес. Пры Шэймане актыўна пашырае сваю дзейнасць падкантрольная кіраўніцтву справамі прэзідэнта кампанія «Беларусь-Гандаль». Яна становіцца ўласнікам або саўласнікам некалькіх структураў у Беларусі і за мяжой. Сярод іх Белаграферт у Гародні. Фірма зарэгістраваная як рэзідэнт СЭС Гродна Інвест у 2016 годзе. Яна купляе сыравіну на Гародні Азот і займаецца вытворчасцю грануляванага сульфату амонію. Штогадовы аб'ём вытворчасці 120 тысяч тонн. Асноўны рынок збыту – Украіна. Паводле Белстата за мінулы год ва Украіну было пастаўлена больш за 146 тысяч тонн на 22,6 мільёнаў долараў. Общий объем рынка сульфата аммония в Украине – это порядка 400-500 тысяч тонн. То есть, опять-таки, все, что Беларусь могла бы сюда поставить, вероятнее всего, нашим рынком будет потреблено. Партнером «Беларусь-Гандля» по гарадзенскім праекце з'яўляецца брытанская фірма Fertilife Industries, за якой стаіць украінскі бізнесовец Александр Скрипка. Ну, я бы не сказал, что это публичное очень лицо. Вот. Есть намного более медийно раскрученные бизнесмены. Но то, что лично мне известно как бы в этом бизнесмене, это один из наиболее активных, предприимчивых и, самое главное, умеющих системно отстроить бизнес людей. Александр Скрипка мае яшчэ адзін супольны бізнес з Беларусю, кампанію «Аграросквіт». Яна з'яўляецца дачынным прадпрыемствам беларускай калійнай кампаніі БКК. 60% у «Аграросквіт» належыць БКК, 40% брытанскай фірме «Аграфертранс», за якой стаіць той жа Скрипка. «Аграфертранс» – шматнацыянальная кампанія, якая спецыялізуецца на вытворчасці і гандлі ўгнаеннямі. Компания поставляет продукцию в 50 краін, займая полову украинского рынку сульфату аммония. Это классический трейдер, вот, и практически каждая компания, которая зарегистрирована в странах бывшего Советского Союза, для простоты ведения бизнеса имеет регистрацию также в ЕС, либо в каких-нибудь территориях, откуда осуществлять бизнес намного проще, чем в изменяемых политических условиях, которые все-таки являются давлеющим фактором для бизнеса что в Украине, что в Беларуси, что в Российской Федерации. «Беларусь-Гандаль» таксама прадае ў Расіі тэхнічную соль праз кампанію «Аматіста Груп» ды трактары праз гандлёвы дом Менскага трактарнага заводу. За мінулы год выручка ўсіх прадпрыемстваў кіраўніцтва справамі прэзідэнта склала больш за $1 мільярд, расказваў Шэйман падчас сустрэчы з Лукашэнкам на пачатку гэтага году. Віктор Шэйман далажыў прэзідэнту аб выніках працы прадпрыемстваў сістэмы кіраўніцтва справамі ў 2020 годзе. Вынікі паказаны нядрэнныя. У прыватнасці выручка ад рэалізацыі прадукцыі склала $2,6 мільярда. Рост больш як на 140%. Тым часам падчас службы на дзяржаўных пасадах Віктор Шэйман і ягоная сям'я абзавяліся як мінімум 2 далёка не таннымі дамамі і кватэрай. Каля парка Горка ў самым цэнтры Менску сямейству належыць 4-пакаёвая кватэра агульнай плошчай 98 квадратных метраў, якая запісаная на сына Сергея і паводле рыэлтараў каштуе ад $170 тысяч. У Драздах пабудаваны 2-павярховы жылы дом з тэрасай лазні агульнай плошчай 416 квадратных метраў. Плюс зямля амаль 20 сотак, маёмасць запісаная на дачку Вольгу и оценивается как минимум $400 тысяч. 400 тысяч не супер большие деньги. Генерал и высокий чиновник собрать наскрести может. Но я боюсь, что эти $400 тысяч это даже не 1% от того, что есть у Шеймана и чем он оперирует. Люди, приближенные настолько к Лукашенко, и люди, курирующие такие торговые схемы, как нефть, санкционка, $400 тысяч это смехотворно. У 2017 годзе Віктор Шэйман набывае нерухомасць у вёсцы Падліпкі Пухавіцкага района за $15,5 тысяч. Пасля чаго ўзводзіць за ўласныя сродкі на гэтай зямлі навабуд са склепам, верандай і гаспадарчым блокам агульнай плошчай 547 квадратных метраў. На першым паверсе знаходзіцца кухня, кабінеты, пакоі, а ў склепе размяшчаюцца вінатэка, більярдныя гаспадарчыя памяшканні. Да дома прылягае кавалак зямлі ў 25 сотак. Дом зараз ацэньваецца мінімум $350 тысяч і самае цікавае.
Папярэднім уладальнікам участку быў Александр Метла, той самы кіраўнік фонду памяць Афгана, якога мы ўзгадвалі раней. Еўрарадыя называла яго блізкім сябрам Віктора Шэймана. Итак, что мы высветлілі па выніках нашага доследу? Падчас сваёй працы ў кіраўніцтве справамі прэзідэнта Віктор Шэйман пашырыў межы ўплыву гаспадаркі Лукашэнкі за кошт далучэння да яе паспяховых аграрных прадпрыемстваў, а таксама за кошт кантролю над пастаўкамі нафтапрадуктаў ды ўгнаенняў. Акрамя таго, нагадаем, Віктор Шэйман датычны да дзейнасці фірмы, якая рэкспартуе шэраг тавараў у Расію з выкарыстаннем сумнеўных схемаў. Падбаўшы рэкардынал і пра ўласны дабрабыт. У 40 кіламетрах ад Мінска адбудаваў сабе вілу коштам у $350 000. Каб не пропустить новое расследование телеканалу Белсат, подписывайтесь на наш YouTube-канал и долучайтесь в группу в социальных сетках. С вами были Олеся Рашевич и Ольга Ратмирова. До сустрэчы. Пакуль. Дзякуем за дапамогу ў падрыхтоўцы матэрыяла Альянсу расследавальнікаў Беларусі. Новое расследование Белсату у программе «Давайте разбираться» вы можете поглядеть таксама на Smart TV и у группах Белсату на YouTube ды социальных сетках.